Павел Латушко. Па-бам! Ну, вы напрацавали. Я подкрэсліваю, Павел Павлович, подкрэсліваю. Амбасадар беларушчыны, беларускай мовы. Такім я вас ведаю, мабыць, года з 2010-го, прыкладна. Вітаю. Дякую. Вітаю. Ми запросили вас, ну, зрозуміло, порозмовляти у День родної мови, про те, як білоруською можна уживати і в житті, і в політиці, і у праці, і ці перешкоджала гэта раней у вашій праці. Але за гэты час панарабілася, ну, шмат чаго. Вось і гэты саміт Трампа, назовем його саміт міру, але саміт Трампа, падаецца, гучыць лепш. І таксама вызвалення Миколая Статкевича, ну, не можем не запытаць вас, як таксама амбасадара ўсіх беларускіх навінаў, што вы пра гэта думаеце? Ну, на жаль, беларуская мова не гучала на саміце міра. Так, не гучала. Я думаю, што можа калісьці ўсё ж таки загучыць. Мы над гэтым працуем, каб беларуская дэлегацыя выкарыстоўвала беларускую мову. У меня з гэтым ёсць таксама ўласнае дасвядчэнне. Памятаю перамовы ў Маскве у нас былі, і каб расійская дэлегацыя не зразумела, пра што мы перагаворваемся ў рамках сваёй дэлегацыі, я прапаноўваю пераходзіць на беларускую мову. І, дарэчы, гэтую практыку мы стасавалі ў пасольствах. Ну, я не ведаю, як іншыя калегі, а я, як амбасадар, вельмі часта, каб той бок, які сядзіць насупраць, ну, яны, як правіла, запрашалі перакладчыкаў на рускую мову. Мы карысталіся беларускай. І вось так, што беларуская дапамагала. Ну, саміт міра, конечно, дзіўнае захаванне Лукашэнкі, але я думаю, што оно абсалютна вытлумачальнае, бо Лукашенко не атрымаў згоды з боку Масквы, каб наведаць Вашингтон. Яму было сказано, папярот Пуціна нельга. Ты, як бы, яго намеснік, ты як бы падпарадковваешся яму і не маеш права паехаць. Я думаю, што гэта было выказана нават публічна, бо намеснік міністра замежных спраў Расійскай Федэрацыі, здаецца, Галызін, ён сказаў, што будьце вельмі асцярожны, беларускія таварышы, общаясь с американскими товарищами. Вось. І фактычна это быў сігнал з боку службы знешняй выведкі Расійскай Федэрацыі. Захарова выказвалася аб тым, што можа адбыцца дзяржаўны пераварот у Беларусі, хаця казалі пра дэдлайн 2030 года, але такія дакладныя намёкі былі зроблены, што, окей, можаш сустракацца з Коулам, спецыяльным прадстаўніком Трампа, але ўжо паехаць у Вашингтон, гэта будзе зашмат. Мы там бачылі з вами прэзідэнта Азербайджана, прэм'ера Арменіі, прэзідэнта Узбекістана, прэзідэнта Казахстану. Уявіце сабе, як бы на гэта адрэагавала Масква, калі б там з'явіўся яшчэ Лукашенко. Зразумела бы, это было табу. Але Лукашенко спужаўся паехаць і таму, што, ну, не хачу тут хваліцца, але на мінулым тыдні я пачаў вельмі актыўна даваць месседжы, што ў Амерыцы рэальна ёсць крымінальная справа, звязаная з захопам грамадзянскага самалёта Ryanair. Гэтая крымінальная справа вядзе прокурор Южнай акругі Новага Йорку. І, што цікава, менавіта гэтая пракуратура вядзе крымінальную справу супраць Мадуры. Так вось тады Міністэрства юстыцыі выставіла абвінавачанне беларускім прадстаўнікам, двум чыноўнікам Белаэранавігацыі, двум афіцэрам КДБ за паветранае піратства. І чаму гэта было звязана, чаму амерыканская пракуратура занялося гэтым? Бо яны разглядаюць гэта як фактычна дзеянні супраць нацыянальных інтарэсаў ЗША, бо на тым самалёце знаходзілася 4 грамадзян Злучаных Штатаў Амерыкі. І вось гэтыя асобы ўжо з'яўляюцца ў вышуку. І уявіце сабе, а прокурор у Новым Йорку, як мы бачым суд учора, Верховны суд ЗША адмяніў пошліны Трампа, гэта незалежная інстытуцыя. І, напрыклад, прылятае Лукашенко ў ЗША, і яго запрашаюць на допыт у якасці сведкі. А пазней, можа, і падазраванага, а пазней, можа, і абвінавачанага. Таму, я думаю, што калі прымаецца рашэнне, як амбасадар ведаю, кладуцца запіскі кіраўніка адміністрацыі, міністра замежных спраў, пасла, калі ён мае магчымасць напрамую пісаць Лукашэнку, і дзяржсакратара Савета бяспекі. Вось ён атрымаў гэтыя розныя меркаванні, конечно, прыняў рашэнне не ехаць. І скриншоты ад Павла Латушкі. Ну, я думаю, крымінальная справа, ён пазней тлумачыўся, вы чулі, што мне там расказваюць, што супраць мяне маглі штось зрабіць, супраць ніводнага прэзідэнта гэта не робіцца. І ўсе адразу адрэагавалі. А Мадура, Лукашенко, а Мадура робіцца, яшчэ як робіцца. А чаму візу Рыжанкову не далі? Я думаю, што гэта былі умовы амерыканскага боку пад прыезд нават Рыжанкова, каб ён аказаўся ў гэтай кампаніі, былі вызвалены палітзняволеныя. Я мяркую з вялікай ступенню упэўненасці, што ставіліся такія умовы, але, як мы бачым, на жаль, Лукашенко не ідзе на чарговыя вызваленні, таму і не была выдадзена віза Рыжанкова. А ці ёсць какая інфармацыя, унутраная інфармацыя у вас, Павел Павлович, калі наступная шэраг палітзняволеных выйдуць?
Ну, і мы толькі Здагадкі. здагадваемся, і мы вельмі хочам, каб гэта адбылося. Тое, што на свабодзе Мікалай Статкевіч, гэта важна. Але я думаю, што гэта перадусім заслуга менавіта гэтай асобы чалавека з вялікай літары Мікалая Статкевіча. Ён паказаў, што ён адзін, як беларус, змог перамагчы ўсю гэтую сістэму. КДБ, пракурораў, суддзяў, АМОНаў, губазікаў. Ён паказаў, наколькі ён моцны, сильны чалавек. Ён адмовіўся ад таго, каб яго дэпартавалі, і рэжым быў вымушаны яго вызваліць. Хаця, конечно, тут ёсць і другі варыянт падзей. Конечно, Лукашенко мог спужацца, што з ім адбудзецца штосьці дрэннае у турме. Ну, вось такі пачварны рэжым у нас у Беларусі. Але вялікія гонары, пашана Мікалаю Статкевічу. Гэта яго заслуга, перадусім яго. Давайте да беларускай мовы звернемся. Дарэчы, вы казалі, што вось, на жаль, беларуская не гучыць на міжнародных самітах, не гучыць ад тых, каго запрашаюць, напрыклад. А у ваш час, калі вы працавалі і міністрам, і прадстаўлялі дзяржаўны бок, ці гучала гэта беларуская на міжнародных форумах, нарадах ад вас? Ці гэта была ўсё ж такі публічная мова выкарыстання ў медыях, а унутры трэба было размаўляць па-расійску? Ведаеце, у міністэрства замежных спраў была такая негалоснае спаборніцтва. У нас такі ёсць унутраны прадукт, агляд падзей. Калі ўсе пасольствы пішуць пра розныя падзеі, взаемна інфармуюць, што адбываецца. Гэта важна для перакрыжаванага інфармавання. Напрыклад, я сустрэўся з паслом Канады, а сидзіць наш пасол у Канадзе, ён ведае, што я сустрэўся, аб чым размаўляў. І можна было па гэтаму агляду падзей пабачыць, хто піша па-беларуску, хто не. І вось з цягам часу ўсё больш і больш амбасадараў пачынала пісаць на беларускай мове. І ты вось бачыў, што ў Аўстрыі сядзіць беларускамоўны амбасадар, у Эстоніі сидзіць беларускамоўны амбасадар. Ну, напрыклад, для мяне увогуле было непрымальным, калі я працаваў амбасадарам у Польшы, пісаць пра беларусаў у Польшы, беларускую меншасць. Дарэчы, я вось быў у пятніцу на фестывалі, 32-й фестываль, гала-канцэрт беларускай песні па-руску. Ну, як гэта можна ўявіць? Так што беларускую мову дыпламаты прасоўвалі. Я нават памятаю першыя дні сваёй працы ў МЗС, мы усю натыфікацыю з амбасадамі замежных краін, акрэдытаванымі ў Мінску, вялі на беларускай мове. А прыкладам для нас была амбасада Польшы, амбасада Злучаных Штатаў Амерыкі. Яны заўсёды пісалі па-беларуску. Ну, як бы нам адказваць па-руску. Але ўсё ж таки ў нашым дэпартаменце, дагаворна-правовае ўправленне было, мы пісалі выключна па-беларуску. Пазней, калі я быў міністрам, я стварыў нават клуб амбасадараў, якія размаўляюць на беларускай мове. Бо я тут быў у Варшаве членам клуба амбасадараў, якія размаўляюць на польскай мове. І ў гэты клуб увайшлі амбасадар Швецыі, памяці такі быў цудоўны Эриксон, да. Амбасадар Украіны, амбасадар Літвы, хтосьці там яшчэ быў. Кізім? Не, раней гэта значна было. Увайшло 4-5 амбасадараў, я іх нават запрашаў у тэатры, у Купалаўскі, у вялікі тэатр. Так што, ну, стараліся прасоўваць як маглі. І карэспандэнцыю пісалі з тлумачэннем на тую мову, дзе ты прасуеш. Пісалі на роднай мове беларускай, але тлумачэнні рабілі, ну, напрыклад, там, на іспанскую ці на французскую. Дарэчы, калі я ўручаў даверчыя лісты, я памятаю тут у Варшаве, Кваснеўскіму я прадстаўляў, хто мяне суправаджаў на цырымонію ўручэння лістоў на польскай мове. Я, прабачце, што пахвалюся, прэзідэнт Польшы мне кажа: «Ой, спадар амбасадар, вы так цудоўна валодаеце польскай мовай». Я кажу: «Дзякую, спадар прэзідэнт, а ці хтосьці ў палацы прэзідэнта з вамі размаўляў па-беларуску калісьці?» Ён паглядзеў на мяне, кажа: «Не. А ці магу я дазволіць, каб наша размова праходзіла на беларускай мове з майго боку?» І ён кажа: «Ці хтосьці з панаў ту есть прычывку, хтосьці супраць?» І, здаецца, адзін памочнікаў так, штосьці яму не вельмі спадабалася. Ён кажа: «Калі ласка, спадар амбасадар». Ён размаўляў са мной на польскай, а я на беларускай мове. Паўгадзіны. Аланд, калі я ўручаў даверчыя лісты, прэзідэнт Францыі, шэф пратакола мне пытаецца: «А вы на якой мове будзеце размаўляць?» Я кажу: «На беларускай». Ён так на мяне паглядзеў, я кажу: «Для мяне важна, бо ў нас, ну, ёсць праблема, давайце прызнаць, беларускай мовы. І я, як амбасадар краіны Беларусь, я хацеў бы з прэзідэнтам Францыі размаўляць на беларускай мове». І перакладалі мяне з беларускай мовы на французскую мову. Это залежыць, мне здаецца, залежыць ад чалавека. Чалавека. Добра, ад сістэмы таксама, мне падаецца. Вось, напрыклад, калі вы ўжо працавалі міністрам культуры на тэрыторыі Беларусі, шмат хто ў сістэме валодаў
добра валодаў беларускай мовай, б, размаўляў, выкарыстоўваў яе. Ну, не, міністры не карысталіся. Я быў адзіны член урада, які выкарыстоўваў беларускую мову. Я памятаю, я выступаў у палаце прадстаўнікоў, ну, у парламенце Лукашэнкі на беларускай мове, і пазней у нас была такая размова, Ігор Рачкоўскі, ён быў старшынёй дзяржаўнага пагранічнага камітэта генерал, і ён мне падышоў і кажа: Пал Палыч, ведаеш, і я таксама выступіў у парламенце на беларускай мове. Яму так было цёпла на сэрцы, да? Але гэта былі вось адзінкавы прыклад. На жаль, не карысталіся. Я памятаю размову з Лукашэнкам адзін на адзін. Ён мне сказаў: вы ведаеце чаму? Ну, ён казаў па-руску, конечно. Ведаеце, чаму я вас прызначыў міністрам культуры? Бо вы размаўляеце па-беларуску. І калі бы я захацеў, я бы таксама размаўляў па-беларуску. Але які кошт газа і нафты мне прапануе тады Пуцін? І ў гэты момант мне падалося, ён прадаў фактычна свядомасць, наш народ, нашу нацыянальнасць. За што? За кошт газа і нафты. Разумееце? Вось такая была сітуацыя. Ну, было вельмі шмат. Я памятаю, тыдзень я прапрацаваў міністрам культуры, славянскі базар, ведаеце, цудоўна. Адкрыццё, не адкрыццё, яшчэ рэпетыцыя, прыязджаю, і мне, ну, шмат людзей стаіць, міністр жа культуры прыехаў, все, там трэба ж паказаць. І пачынаюць сцэнарый падаваць, і кажуць з першыя словы расійскага аўтара Вознесенскага на рускай мове. Я кажу: прабачце, а што, у нас не хапае беларускіх паэтаў, каб адкрыць славянскі базар беларускім вершам? Нават размовы не была, можа, на беларускай мове, можа, нават на рускай. Все так паглядзелі: конечно, хапае, зменім. Тэлефануе мне рэлатка, першы намеснік міністра культуры Пал Палыч, у 8 гадзін раніцы заўтра вы павінны быць у Маке, кіраўніка адміністрацыі прэзідэнта. Я ўваходжу ў прыёмную, я, конечно, выязджаю хутка з Віцебска, і стаіць Наталья Піткевіч, якая сёння віцэ-прэм'ер, тады намесніца Маке. Яна пачынае на мяне крычаць: што вы сабе дазваляеце? Чаму вы прымусова ўводзіце беларускую мову? Гэта недапушчальна. Заходзім у кабінет Макея, Макей слухае яе эмоцыі, а пазней кажа: а я на баку міністра культуры. Ну, вы ведаеце, што трэба рабіць гэта лагодна, паступова, але я вас падтрымліваю. Вось канкрэтная гісторыя. З Латыпавым, Урал Латыпаў быў, памятаеце, міністр замежных спраў, кіраўнік адміністрацыі, дзяржсакратар. Я прапрацаваў таксама, можа, 2 тыдні прэс-сакратаром МЗС. І Нікалай Барасевіч быў прэс-сакратаром Лукашэнкі. Ён мне вывалачку зрабіў: чаму ты на брыфінгах выступаеш па-беларуску? Цябе замежныя журналісты не зразумеюць. І я пазней гэтую размову абмяркоўваў з Латыпавым. Латыпаў сказаў мне: а ён татарын. Ён сказаў: вы ведаеце, у маёй краіне таксама праблема з мовай, яна знікае. Размаўляйце па-беларуску, хоць 100%, праводзьце брыфінгу на беларускай мове. Вы заўсёды будзеце мець маю падтрымку, бо мне таксама баліць за маю родную мову. І я размаўляў па-беларуску. І цікава, што журналістам не было ніякай праблемы. Калі ты хочаш атрымаць інфармацыю ад прэс-сакратара Міністэрства замежных спраў і па-беларуску, ты зразумееш, не было ніякай праблем. Трэба шанаваць сваю, любіць сваю. Гэта было цяжка. Памятаю размову з Дражаным. Ён быў калісьці віцэ-прэм'ерам, а пазней амбасадарам у Літве. І Дражан мне запрасіў мяне, там сняданак быў у пасольстве ў Вільні, кажа: Пал Палыч, я вам не рэкамендую. Не выступайце па-беларуску. Пакуль ён не пачне, гэта нельга рабіць. Хаця Дражан, ён вельмі прыхільны да беларускай мовы, вельмі прыхільны, цудоўна валодаў беларускай мовай. Я сказаў: не, я не згодны, я буду. І гэта быў выклік, гэта пастаянна быў выклік сістэме. Я гэта адчуваў, ну, на жаль, такая сітуацыя ў нашай краіне. Ну, гэта лепшая парада. Я буду і рабіць. І мне падаецца, я вось глядзела навіны сёння пра тое, што робіцца зараз у Беларусі. Унутры Беларусі таксама, і дыктоўку пішуць, і вялікі гонар ім распавесці пра беларускую мову, і эфіры па-беларуску. Таму, мабыць, крок па кроку, і ўсё ж такі, вось, і трэба размаўляць, і трэба вучыць. Зараз... Ці ёсць любімыя словы у беларускай мове? Верш, можа, некалькі вершаў, да. Народ, беларускі народ. Ты цёмны, сляпы, быццам крот. Табою сягды пагарджалі, цябе не пушчалі з ярма. І душу тваю абакралі, у ёй нават мовы няма. Збудзіўшыся ад грознай бяды, увесь поўны смяротнай жуды, ты крыкнуць нявольны: ратуйце! І мусіш ты дзякуй крычаць. Пачуйце жа, людзі, пачуйце, хто мае з вас сэрцам чуваць.
Максим Богданович. Дарэчы, я прачытаў гэты верш на так было падзеі, звязаныя з гадавінай народзінаў Максіма Богдановича. І да мне падышоў Глеб Лабадзенко, такі журналіст вядомы. Кажа: Павел Павлович, вы зрабілі там 2 памылкі, неправільныя словы ўжылі. Я кажу: Глеб, шановны, ну прабач. Ну мне здаецца, не саромейцеся. Нават калі робіце памылкі, размаўляйце па-беларуску. Размаўляйце, не саромейцеся. Вось гэта лепшыя парады, і няма чаго дадаць. Вось мы не саромеемся. Мы лупім так з такімі памылкамі, Упэўнена, каб кожны ведаў, што мы на шляху. Хаця сістэма, конечно, будзе супраціўляцца. Я таксама апошнюю гісторыю раскажу. Ведаеце, такое ёсць мерапрыемства, Лукашенко праводзіць прэмія адраджэння. Адраджэнне, так. Да, і Ірына Дрыга, вядомая намесніца кіраўніка ідэалагічнага ўправлення адміністрацыі. Я прадстаўляю сцэнарый, і заўсёды міністр культуры, апошняе слова, калі наверх ідзе документ, и она выкрэслівае творы Купалы і Коласа. І я кажу, я тэлефаную, я кажу, значыцца, Моцарт, не ведаю, там, Чайковскі, да, гэта нашае нацыянальнае адраджэнне, а Купалы і Колас у юбілейны год. Не наше. Я кажу, я не буду візаваць гэтую праграму. Калі хочаце, дакладайце Лукашэнку самі. Ведаеце што? Вярнулася праграма з Купалам і Коласам.